І сталася ў тыя дні, выйшаў ад Цэзара Аўгуста загад, каб перапісаць увесь свет. Гэты перапіс быў першы і зроблены за гаспадарання Квірына ў Сірыі. І ішлі ўсе запісвацца, кожны ў свой горад. Пайшоў таксама і Язэп з Галілеі, з горада Назарэта, у Юдэю, у горад Давідаў, які называўся Бэтлегем, таму што быў з дому і роду Давідавага, каб запісацца разам з Марыяй, заручанай яму жонкаю, якая была цяжарная. І сталася, калі там былі, прыйшоў час нарадзіць ёй. І нарадзіла сына свайго першароднага, і спавіла яго ў пялёнкі і паклала ў яслі, бо не было для іх месца ў заездзе. У той ваколіцы былі пастухі, якія пільнавалі і вартавалі ўначы пры сваім статку. І паўстаў перад імі анёл Господаў, і слава Господа асвяціла іх, і яны вельмі спалохаліся. І сказаў ім анёл: «Не бойцеся, вось абвяшчаю вам радасць вялікую, якая будзе ўсім людзям. Сёння нарадзіўся вам у горадзе Давідавым збаўца, які ёсць Христос Господ. І вось вам знак. Знойдзеце дзіцятка, спавітае ў пялёнкі і пакладзенае ў яслях». Ды раптам з анёлам з'явілася мноства войска нябеснага, славячы Бога і кажучы: «Слава на вышынях Богу і на зямлі супакой людзям добрай волі». І сталася, як анёлы ўзняліся ад іх у неба, пастухі казалі адзін аднаму: «Хадземце ў Бэтлегем і пабачым, што там сталася, пра што паведаміў нам Господ». І пайшлі, спяшаючыся ў Бэтлегем, і знайшлі Марыю і Язэпа і дзіця, што было пакладзена ў яслях. А ўбачыўшы, паведамілі пра слова, якое ім было сказана пра дзіця гэтае. І ўсе, што чулі, дзівіліся таму, што ім расказалі пастухі. Марыя ж захоўвала ўсе гэтыя словы, складаючы ў сэрцы сваім. І вярнуліся пастухі, славячы і хвалячы Бога за ўсё, што чулі і бачылі, як ім было сказана. І калі мінула 8 дзён, калі належала абрэзаць яго, назвалі яго імем Ісус, якое было яму дадзена анёлам, перш чым ён быў пачаты ва ўлонні. І калі споўніліся дні ачышчэння яе па закону Майсея, прынеслі яго ў Іерусалім, каб прадставіць Господу, як напісана ў законе Господа: «Кожны хлопец, што раскрывае ў лонне, будзе пасвечаны Господу». Ды каб скласці ахвяру паводле таго, што сказана ў законе Господа: «Пару туркавак або 2 галубы». І вось у той час быў у Іерусаліме чалавек на імя Сімеон, і быў ён справядлівы, і баяўся Бога, і чакаў суцяшэння Ізраіля, і Дух Святы быў на ім. Ён атрымаў абяцанне ад Духа Святога, што не пабачыць смерці, пакуль перш не ўбачыць Хрыста Господавага. І ведзены Духам, ён пайшоў у святыню. І калі бацькі Ісуса ўносілі яго ў святыню, каб выканаць закон адносна яго, ён узяў яго на рукі свае і дабраславіў Бога і сказаў: «Цяпер, па слову Твайму, Господзе, адпускаеш слугу Твайго ў супакоі, бо вочы мае бачылі збаўленне Тваё, якое Ты прыгатаваў перад абліччам усіх народаў, святло для прасвятлення паганаў і дзеля славы народа Твайго Ізраіля». Язэп жа і маці яго дзівіліся таму, што аб ім казалі.
І дабраславіў іх Сімеон, кажучы Марыі, маці яго: «Вось ён пастаўлены на падзенне і на паўстанне многіх у Ізраілі ды на знак, которому будуць працівіцца. І тваю ўласную душу праб'е меч, каб выявіліся намеры многіх сэрцаў». Там жа была і прарочыца Ганна, дачка Пенуэля з пакалення Асэравага. Яна была на схіле дзён сваіх і ад дзявоцтва свайго з мужам жыла 7 гадоў. І была яна ўдавой 84гадовай, якая не пакідала святыні, служачы там Богу днём і ўночы у постах і маленнях. Яна вось, падышоўшы ў тую гадзіну, славіла Бога і расказвала аб ім усім, якія чакалі адкуплення ў Єрусаліме. І калі споўнілі ўсё паводле закону Господа, вярнуліся ў Галілею, у Назарэт, горад свой. А дзіця расло і ўмацоўвалася духам, поўнае мудрасці, ды ласка Божая была на ім. І хадзілі бацькі яго штогод у Єрусалім на ўрачыстасць Пасхі. І калі ён меў ужо 12 гадоў, пайшлі яны, як звычайна, на свята. І калі па заканчэнні святочных дзён вярталіся, хлопчык Ісус застаўся ў Єрусаліме, і не заўважылі гэтага бацькі яго. Думаючы, што Ісус сярод іншых, прайшлі дзень дарогі і шукалі яго паміж сваякоў і знаёмых, і, не знайшоўшы, вярнуліся ў Єрусалім, шукаючы яго. І сталася, што па 3 днях знайшлі яго ў святыні, і ён сядзеў паміж вучоных, слухаў іх і пытаўся ў іх. Усе, хто яго слухалі, дзівіліся з розуму і адказаў яго. І, убачыўшы яго, здзівіліся. І маці яго сказала яму: «Сынок, чаму так нам зрабіў? Вось жа бацька твой і я, пакутуючы, шукалі цябе». А ён гаворыць ім: «Навошта мяне шукалі? Няўжо не ведалі, што мне трэба быць у тым, што належыць айцу майму?» Але яны не зразумелі гэтых слоў, якія ім сказаў. І пайшоў з імі, і прыйшоў у Назарэт, і быў паслухмяны ім, і маці яго захавала ўсе словы ў сваім сэрцы. А Ісус сталеў мудрасцю і гадамі, і ласкаю ў Бога і ў людзей.